Hi there! Have you ever heard Belarusian speech? In this video, I decided to share with you how I speak Belarusian language, because you know that I'm from Belarus, I'm Belarusian, and I can speak like in Russian language and Belarusian language, because one of my videos on my channel, I told you that in my country, we have two official languages, Russian and Belarusian. But it's very sad that people from my country very rarely speak exactly in Belarusian language. First of all, you should know that I speak Russian language every day, but I don't speak Belarusian language every day. I speak Russian language every day. If you are ready, let's go. Добрый день, поважаные сябры. Сегодня я буду стараться размовлять только на белорусской мове. Вы ведаете, что я народился в Беларуси. Моя родная мова – это белорусская мова, так само, как и русская мова, але Я сапраўды думаю, что моя первая родная мова – это белорусская, а только после этого – русская мова. Я вельми добра разумею, что это вельми сумно и нават часам соромно, что я не размовляю на белорусской мове, я размовляю только на русской мове каждый день. И Гэта сумна, гэта сорамна, я вельмі добра гэта разумею, таму што я размаўляю кожны дзень на рускай мове, таму што мае сябры размаўляюць на беларускай мове, мае бацькі размаўляюць на беларускай мове, мая дачка размаўляюць на беларускай мове. Канешна, у нашых школах мы можам навучацца беларускай мове, як і рускай мове, але чаму-то я не ведаю чаму, але у маёй краіне, у Беларусі, людзі прывыклі размаўляць толькі на рускай мове. Вельмі мала людзей размаўляюць на беларускай мове, і я не ведаю чаму. Што я яшчэ магу расказаць на беларускай мове для вас? Нават зараз, калі я размаўляю на беларускай мове, я магу рабіць памылкі ў маёй беларускай прамове, таму што я вельмі рэдка размаўляю на беларускай мове. І нават зараз я магу рабіць гэтыя памылкі. Я магу вам сказаць на беларускай мове, што я нарадзіўся ў вёсцы, у мяне ёсць жонка, у мяне ёсць дачка, мая дачка ходзіць у дзіцячы сад, мая жонка працуе ў аптэкі, я працую дома, я магу працаваць дома з маім камп'ютарам. Што я магу яшчэ вам расказаць пра беларускую мову? То, што я сапраўды думаю, што беларуская мова болей прыгожая, чым руская мова, таму што беларуская мова больш мягкая, прыгожа на ёй размаўляць. Я не ведаю, як вам гэта сказаць, як вам пра гэта расказаць, таму што гэта вельмі цяжка расказаць пра гэта на беларускай мове. І гэта сапраўды вельмі сумна, што я нават не магу вам расказаць, і чаму беларуская мова больш прыгожа, чым руская, на беларускай мове. Гэта цяжка для мяне, таму што я яшчэ раз скажу вам, што я размаўляю кожны дзень толькі на рускай мове. І гэта вельмі сумна, што я пачынаю забываць беларускія словы, беларускія розныя правіла, як сказаць на беларускай мове вось так, або вось так, або вось так. Гэта сапраўды вельмі, вельмі цяжка. Пагэтаму я толькі магу вам пажадаць, каб вы не забывалі пра сваю родную мову. Гэта сорамна, если вы не ведаце сваю родную мову. Пагэтаму я вам жадаю толькі крэпкага здароўя, шчасця, каб вашы дзеці, вашы бацькі былі толькі здаровымі, і чтобы у вас всё было добра. So, I tried to speak Belarusian language. It was very complicated for me. It was very difficult for me, because I repeat one more time that I speak Russian language every day. I don't speak Belarusian language because my friends, my parents, my wife, my daughter speak exactly Russian language, and it's very sad and terrible that I can't speak Belarusian language very
very well like in Russian language. When I spoke Belarusian language in this video, I know and I perfectly understand that I made different mistakes in my Belarusian speech, because even right now I can't remember different Belarusian words, how to translate from Russian into Belarusian language different Russian words, and it's very sad to realize it, understand? Therefore, I wish you don't forget your native language, your official language. Please don't forget your culture, don't forget your language. So if you like this video, please subscribe to my channel, put like, and bye bye.